У імя Отца і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, щиро вас вітаю в эту недельную урочистость. Триваємо таким пригожим періоді життя Костьола поміж унебаўшэсцем Христа і з пасланнем Святого Духа. Гэта час, калі вучні, усе христовыя, асаблівым чынам чакаюць дару з неба, прызываюць Духа Святого, каб прыйшоў хутчэй, каб даў сілу, даў ласку пазнання Бога. І сёння ў літургіі слова мы таксама пачуем, па чым можна Бога пазнаць у нашым жыцці і як мы можам да гэтага імкнуцца. У нашай жа парафіі сёння таксама асаблівым чынам у цэнтры ёсць таямніца Эўхарыстыі. Сёння ўжо праз 2 гадзіны распачнецца святая імша, калі 67 дзетак з нашай парафіі прымуць першы раз у сваім жыцці святую камунію. І, канешне, гэта і для ўсіх нас, дарагія парафіяне, таксама такі падарунак, натхненне, можа і заданне не толькі за тых дзетак іх бацькоў маліцца, але каб і нам самім у сабе наноў ажывіць веру у рэальную прысутнасць Хрыста ў Эўхарыстыі. Узгадаць, можа, сваю першую камунію, яшчэ раз наноў, прыступаючы сёння да святой камуніі, Хрыста ў сваё жыццё запрасіць, усвядоміць сабе, што адбываецца ў гэтым такім, здаецца, простым, а такім глыбокім і прыгожым моманце. Гэтую святую імшу я цэлебрую за ўсіх вас, за всю нашу парафію, просячы перадусім аб гэтым, каб мы спазналі глыбіню Божай любові, асабліва праз сакрамент Эўхарыстыі. Пане Боже ўсемагутны, дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб пасвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Пане Боже ўсемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Хрыста, Пана нашага. Пакорна молім Цябе, ўсемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа, праз Хрыста, Пана нашага.
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобой у славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, каб згодно з Яго обяцаннем мы адчували, что Ён застаецца з нами аж до скончэння свету, які з Тобою живе и валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе веки вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала спомніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе псальмаў напісана: пасаду ягоную няхай зойме іншы. Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту аж да дня яго узнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго васкращення. І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсабам, а празывалі справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слово Божие. Пан поставил
благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Пан поставил трон свой на небесах, бо як высоко узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тих, хто Его боится, як далеко усход от заходу, так отдалил от нас Он наши провины. Пан поставил трон свой на небесах. Пан поставил трон свой на небесах, и владарство Его над усім панує. Благословляйте Пана, ягоные анёлы, могутные силой, які виконуєте ягоное слово. Пан поставил трон свой на небесах. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, калі Бог так полюбіў нас, дык і мы павінны любіць адно аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адна аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаём, што мы жывём у ім, а Ён у нас, што Ён даў нам ад свайго духа, і мы бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына, збаўца свету. Хто вызнае, што Езус, Сын Божы, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Гэта Слово Божие. Сердце ваше. Аллилуйя. Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Яна. У той час Езус узняў вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: Ойча святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі я быў з імі, я захоўваў іх у імені Тваім, якое Ты даў мне. Я збярог, і ніхто з іх не загінуў, апроч сына пагібелі, каб збылося Пісанне. А цяпер іду да Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім слова Тваё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету.
Не прашу, каб ты узяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе. Слова тваё – гэта праўда. Як ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сённяшняе слова, а менавіта фрагмент Евангелія, які мы пачуем, трошкі такі незвычайны. Найчасцей мы у Евангелії слухаем пра тое, што Езус робіць, альбо слухаем ягоныя словы, з якімі ён звяртаецца беспасрэдна да сваіх слухачоў. А сёння гэты фрагмент выглядае трошкі інакш. Сёння мы чуем, што Езус беспасрэдна да нас не звяртаецца. Ён звяртаецца да свайго айца. Езус моліцца. А мы як бы збоку за гэтым назіраем. Вось цікава мне, ці вось вам было б цікава паслухаць, аб чым моляцца вашыя родныя, блізкія, сябры. Часамі некаторыя пра гэта прама кажуць там: я сёння маліўся, каб ты навярнулася, там, альбо я сёння маліўся, каб ты перадумаў, альбо штосьці такое, да? Але агулам ўсё ж такі, калі чалавек усур'ёз успрымае малітву, то, напэўна, падчас яе гаворыць менавіта тое, што ляжыць яму на сэрцы. Я думаю, вы са мной з гэтым згодзіцеся, што тое, што на сэрцы ляжыць, тое, што самае глыбокае, самае важнае, самае ўкрытае, магу выказаць Богу падчас малітвы. Добра, калі мы так малітву ўспрымаем, як размову з Богам, не проста як нейкія магічныя тэксты ці як штосьці, а як размову з Богу пра маё жыццё, пра тое, што ў мяне вось тут ляжыць. Да? Вось. І сапраўды, калі хтосьці з намі падзеліцца тым, як ён маліўся, гэта значыць, што чалавек нам бязмерна давярае, што не хоча ўкрываць таго, што ляжыць у яго на сэрцы. І вось сёння такой асоба, якая нам давярае, і якая хоча, каб пачулі, што на сэрцы ляжыць у яе, гэта Езус. Езус моліцца да Айца і моліцца ў голас перад сваімі вучнямі. Гэта адбываецца на апошняй вячэры, за некалькі гадзін да таго, як Езуса ўжо схопяць, як ён пойдзе на муку смерць, а потым на ўваскрасенне. І вось Езус моліцца ў голас да Айца перад сваімі вучнямі, каб вучні пачулі, што ляжыць у яго на сэрцы. Гэта як прыгожае дапаўненне таго, што мы чулі тыдзень таму, калі Езус кажа, што я ўжо не называю вас слугамі, а называю вас сябрамі, бо адкрыў вам усё, што ведаю, адкрыў вам усё, што Айцец мне сказаў. Да? Ужо не маю таямніц перад вамі. Вы ведаеце, пра што я думаю, аб чым я малюся. І вось сёння Езус якраз такі моліцца перад імі. І яшчэ раз гэтай самай малітвай пацвярджае, што мы яго сябры, бо мы можам чуць, пра што ён моліцца. І пра каго мы пачулі, пра каго ён моліцца, як вы думаеце? Моліцца за нейкіх іх. За каго ж за іх? За нас ён моліцца, за вучняў, за тых, хто паверыў ягонаму слову. Гэта 17 глава Евангелія паводле Яна называецца першасвятарскай малітвай Хрыста. Там такая доўгая малітва. Езус моліцца за сваіх вучняў, потым моліцца ўвогуле за ўвесь свет. А спачатку моліцца за тых, хто паверыў ягонаму слову. Так, сапраўды, Евангелія Яна раздзяляе людзей на вучняў, тых, хто паверыў слову, і на свет, то бок на людзей, якія спрабуюць неяк арганізоўваць сваё жыццё без Бога. Гэта не значыць, што адны лепшыя, другія горшыя. Ён проста кажа, што вучні даражэнькія, свет будзе вас ненавідзець, таму што свет не хоча жыць па такой логіцы, як вы хочаце жыць. Вам будзе цяжка. У іншым месцы кажацца, што Езус кажа, што прыйшоў сын, каб збавіць свет, бо любіць усіх, і тых, і тых. А тут мы яшчэ чуем, што ён вучняў пасылае ў гэты свет, каб яны гэты свет зрабілі вучнямі. І таму Езус моліцца за вучняў, каб яны моліцца, каб мелі радасць, каб захаваў іх Айцец ад злога, каб не паддаліся гэтай нянавісці свету, не спужаліся, каб не зламаліся, а в гэтым моліцца. Але самае галоўнае, што мы сёння пачулі,
такое самае можа правакацыйнае і мне здаецца няпростае, пра што мы часта забываемся і аб чым мы вельмі рэдка молімся, гэта вось тое, што ён сказаў, каб яны былі адно, як і мы. Яны, гэта значыць мы, каб мы былі адно, адзінства, моліцца аб адзінстве. Па гэтым Бога пазнаюць, што ён жыве ў свеце, калі мы будзем адно. Глядзіце, які наш Бог увогуле? Мы кажам, Бог ёсць у трох асобах, Троіца святая. Гэта не занадта ў галаве памяшчаецца, але можна зразумець, што вось Бог такі не единалічнік такі, сам у сабе, што Бог гэта дасканалая супольнасць асобаў, што гэта адзін дух, які злучае тры асобы, што Бог гэта супольнасць, што ёсць адносіны ўнутры самого Бога. І гэта што азначае? Што калі Бог моліцца, каб мы былі адно, як і Ён, адно, гэта значыць, што каб і нашыя адносіны, нашае жыццё было падобным. Хоць мы ўсе розныя, усе, няма двух тут такіх самых людзей. Ва ўсім свеце няма двух такіх самых людзей, але Ён моліцца, каб усе гэтыя людзі былі адно. І для тых вучняў Хрыста, якія ідуць у свет, гэта вельмі важна. Згадваецца прыклад з адной афрыканскай вёскі, куды спачатку прыйшлі місіянеры, хрысціяне з адной пратэстанцкай царквы і прапаведавалі ім Хрыста. Кажа, Христос вас любіць, Ён аддаў за вас сваё жыццё, каб вы вызваліся ад страху і гэтак далей. Цудоўна, яны так ужо многія пачынаюць верыць, прыходзяць каталікі, місіянеры, і пачынаюць тое самае прапаведаваць. Кажуць, слухайце, Христос вас любіць, і гэтак далей, і гэтак далей. Потым яшчэ нейкая другая пратэстанцкая царква прыйшла тут у гэтую самую вёску прапаведаваць. Рэшце да ўсіх выходзіць важак, вось гэта племя, кажа, хлопцы, слухайце, давайте вы спачатку паміж сабой дагаварыцеся, а потым нам ужо пра Хрыста расказвайце. І так бывае ў нашым жыцці. І многія людзі, якіх сёння тут з намі сёння няма, таксама іх няма таму, што яны кажуць, што вось, добра, я знаю такі людзей, якія ходзяць у касцёл, але з імі немагчыма жыць. Яны эгаісты, яны думаюць толькі пра сябе, няма еднасці. І вось мы вельмі рэдка молімся аб еднасці. Сённяшняе слова, яно пра тое, што ёсць такая каштоўнасць, якая для Бога самая галоўная, аб якой ён моліцца перад смерцю, перад сваімі вучнямі, каб яны былі адно. Але глядзіце, што вось гэта тая малітва, якой мы, нашая натура грэшная, найбольш супраціўляецца. Вельмі цікава падабраныя сёння касцёл даў нам чытанні. Першае чытанне пра тое, што калі Езус узышоў на неба, вучняў засталося сколькі? 11. Бо Юда, ведам, здрадзіў, потым не вытрымаў гэтай сваёй здрады і павесіўся. 11. А ў іх у галаве так, што трэба, каб было 12. Езус устанавіў 12. І як яны выбіраюць 12-га? Выбіраюць, хто ім больш падабаецца? Вось гэты па характару мне больш. Давайте Мацея возьмем, альбо там гэтага Юзафа Барсабу. Не. Яны проста ўзялі тых, хто быў ад самага пачатку, слухаў усё, і сказалі, Божа, ты вызнач, хто павінен быць 12-м, ты выберы. Гэта сугучна з тым, што аб чым, як казаў святы Францішак пра сваіх братоў, з якім яму было вельмі няпроста, а ён казаў так, гэта пан даў мне братоў, пан мне даў. Мы, на жаль, вельмі часта стараемся падбіраць сабе людзей, якія будуць нам больш камфортныя, больш зручныя. І думаем, што так будуецца адзінства. Адзінства будуецца з веры, што пан дае мне чалавека. Пан. І гэта многае мяняе. Гэта мяняе падыход да чалавека. Гэта значыць, што не паводле маёй логікі павінна ўсё быць. А можа, гэта я павінен, калі пан мне яго даў, то тады я ўжо з панам дагаваруся, як мне зрабіць, каб з гэтым чалавекам будаваць адзінства. Як мне любіць яго. Божа, ты мне даў, дапамажы. А Езус не кажа, што не будзе дапамагаць, будзе. Для гэтага казаў, дам вам Духа Святога. Але прымі свайго брата, як таго, хто табе Бог даў. Можа, каб ты навярнуўся, каб ён паказаў табе, што табе не хапае ані цярплівасці, ані любові, ані жадання разумець гэтага чалавека, паказаць твой эгаізм. Часамі вось у нашай супольнасці, ці ў сем'і, ці ў нашыя касцёльныя супольнасці, ці ў нашай парафіі, Бог дае такіх людзей, з якімі цяжка, якія нервуюць. Каб іх не было б так все хорошо. Але менавіта гэтыя людзі наш скарб. Гэтыя людзі, дзякуючы ім, мы патрабуем Бога. Дзякуючы ім мы разумеем, што Бог дзейнічае.
калі мы незаўважальна самі мяняемся і становімся падобнымі да Хрыста, калі жадаем прыняць гэтага брата. Па тым мы Бога пазнаём, што мы любім адзін другога. Як кажа Ян, Бога ніхто ніколі не бачыў. Але калі мы любім, мы ўжо ў ім жывём. Калі мы любім, не значыць, што адчуваем сімпатыю. Некаторыя думаюць, што любіць — это адчуваць сімпатыю, прыемна мне з чалавекам, значыць люблю. Любіць — гэта прымаць рашэнне. Жадаю гэтаму чалавеку добра і прымаю яго як свайго брата. Вось это любіць. Все іншае там адчуванні гэта ўжо можна браць у душках. Яны дапамагаюць альбо перашкаджаюць, бывае па-рознаму, пачуцці. Але любоў — гэта рашэнне. І вось, калі мы хочам Бога пазнаць, мы не прамінём гэтай дарогі да будавання адзінства. Бываюць такія людзі, якія кажуць, што ніхто мне не патрэбны. Ніхто мне не патрэбны. Але гэта цікава, што калі вось ты кажаш, што ніхто табе не патрэбны, патрабуеш абавязкова кагосьці, хто б пачуў, што табе ніхто не патрэбны, правда? Бо мне трэба камусьці сказаць, што мне ніхто не патрэбны, правда? Вось, такога не бывае. Ніхто з нас не з'яўляецца самотнай выспай, самотным востравам. Так устроены чалавек, што мы патрабуем другой асобы. Заўсёды. По-любому. Як Бог у сваёй натуры не можа быць адной асобай, так і мы не можам быць адны. І для таго Бог, глядзіце, Бог адкрывае перад намі вось гэтае боскае жыццё, жыццё Троіцы. Кажа, малюся за іх, каб былі адно, каб былі адно. Як моцна раніць Хрыста падзел, які мы маем на гэтыя канфесіі хрысціянскія, што ёсць каталікі, ёсць праваслаўныя, ёсць пратэстанты. У імя чаго гэта ёсць? Для чаго гэтыя падзелы? Езус маліўся, каб былі адно. Але нават, ведаеце, мы кажам пра, каб канфесіі калісьці злучыліся. Але мы тут, в адной канфесіі, часта не можам паяднацца. Мы адзін на другога глядзім часамі, як на пагрозу, як на таго, хто нас нервуе, а не глядзім, як на дар. Можа, калі мы памяняем сваю ментальнасць, калі мы пачнём глядзець адзін на другога, як на дар Божы, нават не просты, незразумелы, але як на мой дар, вось дар для мяне, для маёй святасці, каб я спазнаў Бога, гэты чалавек тут ёсць. Браты і сёстры, кожны, хто тут сядзіць, гэта падарунак для кожнага з нас, каб спазнаць Бога, Божую любоў, і ніяк інакш. Сёння мы святкуем у нашай парафіі першую святую камунію. Слова «камунія» яно не толькі азначае прыняцце цела Хрыста пад канец святой імшы. Камунія перакладаецца як злучэнне, аб'яднанне. Такое злучэнне вельмі цеснае, што як некалькі становіцца адным цэлым. Вось што такое камунія. Яна не азначае толькі з'яднанне з Богам чалавека аднаго з сабой. Кожны, хто прымае камунію, яднаецца і паміж сабой. Калі мы ўсе цяпер устанем і падыдзем разам тут да алтара, дзе Езус знаходзіцца, то мы станем незаважальна ўсе бліжэй разам. Гэта такая логіка. Калі мы яднаемся з Хрыстом, то мы яднаемся і з сабою. І таму яшчэ важна змагацца за частае прыняцце святой камуніі. Бо калі мы хочам будаваць з кімсьці еднасць, ці ў сям'і, ці ў супольнасці, без камуніі гэта немагчыма. Не хопіць нам уласных сілаў. Таму, заканчваючы, скажу так, першае, чаму сённяшняе слова нас вучыць, каб мы вось у сваёй іерархіі каштоўнасцяў знайшлі вось это слова адзінства, быць адно з кімсьці, прымаць брата як брата, нават калі ён для мяне проста як, не ведаю, вервяно ў вока. Узяць гэтае слова адзінства і на самы верх, бо ў гэтым слове схавана слова Бог. Маліцца трэба аб адзінстве, спачатку дома, у супольнасці, у парафіі, ва ўсім свеце. Гэта адзінства, гэта месца прабывання Бога. А другая рэч, гэта тое, што заўважыць у сваім жыцці, у якіх адносінах, у адносінах з кім мне не хапае ані сіл, ані любові, ані жадання гэтае адзінства будаваць. Трэба ясна і смела сабе пра гэта сказаць. Вось такое домашняе заданне. Падумаць, з кім мне сёння найцяжэй. Вось з усіх гэтых падарункаў Божых, якія Бог мне дае, з гэтых людзей, з кім найцяжэй. І вось цяпер маліцца аб Духу Святым, каб Дух Святы сышоў у гэтыя адносіны, у гэтую маю няздольнасць прабачыць, у гэтую маю крыўду на гэтага чалавека. Ясна, што сваімі сіламі мы гэтага не зможам. Але паверце, калі мы вось так падыдзем да справы,
Калі мы усвядомім сабе немагчымыя рэчы ў нашым жыцці, тады малітва да Духа Святога, прызыванне яго ў гэты час, тады пяцідзясятніца, якую будзем святкаваць праз тыдзень, яна будзе мець такое, знаеце, з мясам такая будзе. Будзем ведаць, пра што мы молімся. Не проста Дух Святы прыйдзі, а Дух Святы прыйдзі вось сюды, бо тут не спраўляюся, не магу, але хачу будаваць еднасць. Вось калі такі будзе наш падыход да другога чалавека, да Бога, тады мы гэтага Бога спазнаем і пабачым цуды ягоныя, пабачым, як ён можа дзейнічаць. Мы проста самі будзем у шоку, што Бог можа зрабіць, калі мы запрашаем яго ў правільнае месца ў сваім жыцці. Хай гэтая малітва Езуса Хрыста споўніцца. Амин. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага ад нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўздзяліўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, упрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і якога владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Чакаючы спаслання Духа Святога, ўзнясём нашыя пакорныя просьбы да Бога. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Цябе просім. Молімся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю ў Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молімся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх дзетак, якія прымуць сёння першы раз святую камунію, іх бацькоў, каб гэты момант прынёс вялікі плён у іх жыцці і дапамог ім быць сапраўднымі хрысціянамі і спазнаць Божую любоў і несці яе аж да краю зямлі. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім. Молімся за нашу еўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Хрыстом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Добры Божа, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам. Навучы нас прымаць Твою дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог примет на прославление и хвалу имя Своего, так само на корысть нам. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, якія мы Тебе приносим, и праз удзелы Eucharistycznej ахвяры привяди нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму, у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. І моц, і хвала навекі. Пане Езу Христе, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Ойча, прашу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллилуйя.
Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збаўца, і праз удзел у Эўхарыстыі умацуй нашую веру ў тое, што ўсё цела касцёла з'яднаецца ў славе з Христом сваім галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паслухайце, калі ласка, яшчэ парафіяльныя аб'явы. Перадусім, шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле і касіў траву каля касцёла. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Сёння о 12 гадзіне адбудзецца святая імша, падчас якой нашы дзеці прымуць першую святую камунію. Атулім нашымі малітвамі дзетак, іх бацькоў і сястру Кацярыну, якая іх рыхтавала да гэтай падзеі. З панядзелка па наступную нядзелю разам з першакамунійнымі дзецьмі будзем перажываць белы тыдзень. Запрашаем дзяцей, бацькоў і родных да штодзённага удзелу ў святой імшы на працягу гэтага прыгожага часу. Каб усе дзеці мелі магчымасць удзелу ў гэтым белым тыдні, у бліжэйшы панядзелак таксама святая імша будзе о 7:15, то бок і раніцай і вечарам кожны дзень будзе святая імша. На гэтым тыдні мы адзначаем, тут так цікава складваецца, што амаль кожны дзень успамін кагосьці. У панядзелак 13 мая успамін найсвяцейшай панны Марыі з Фацімы. У аўторак 14 мая свята святога Мацея, апостала. У сераду 15 мая успамін святой Маргарыты Картонскай. 16 мая ў чацвер успамін святога Андрэя Баболі, прэзбітара і мучаніка. У пятніцу 17 мая успамін святога Пасхаліса Бэйлана, манаха. У суботу 18 мая успамін святога Фелікса з Канталіча. Это першы святы капуцын. Ён таксама з'яўляецца апекуном дзяцей. Таму пасля кожнай святой імшы будзе благаслаўленне дзяцей і памазанне іх алеем святога Фелікса. Вот нават такі ёсць. У суботу, 18 мая, вечарам будзем святкаваць вігілію спаслання Духа Святога. Таму святой імшы о 18-й, нядзельнай, гэтай вот у суботу, да, не будзе, а будзе у суботу імша о 21:00. То бок у суботу імша з 18:00 пераносіцца на 21 гадзіну. Чаму? Таму што вігілія спаслання Духа Святога, яна вельмі багатая на Слова Божае, яна будзе трошкі трываць даўгавата, так прыкладна да 23 гадзіны, але ўсіх запрашаем перажыць гэтую цудоўную літургію і прызываць Духа Святога ў нашае жыццё. У наступную нядзелю, 19 мая, як я ўжо сказаў, урачыстасць спаслання Духа Святога, альбо інакш пяцідзясятніцы. Падчас святой імшы о 12:00 у наступную нядзелю будзем святкаваць гадавіну першай святой камуніі. То бок тыя дзеткі, якія ў мінулым годзе першы раз прынялі святую камунію, мы будзем з імі разам адзначаць гэтую прыгожую гадавіну. А таксама ў наступную нядзелю падчас святой імшы о 18:00 ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі удзеліць сакрамент канфірмацыі, інакш кажучы, бежмавання вернікам нашай парафіі. Таксама, як вы ўжо заўважылі, на дзвярах касцёла ці на дошцы аб'яваў ёсць ужо плакат запрашэння ў пілігрымку пешую Маладзечна Буцлаў, якая адбудзецца з 1 па 5 ліпеня. Можна ўжо заплановаць свой час, рэгістравацца, бо на плакаце ёсць QR-код, можна яго сканіраваць, альбо у групе Вайбера нашай таксама скідаў я спасылачку, трэба націснуць і прайсці вось такую там невялічкую пытанку. Каму гэта вельмі цяжка, праз некаторы час можна будзе запісацца таксама і ў закрыстыі, але лепш, канешне, праз інтэрнэт. Тады лягчэй нам будзе лічыць усіх. Хто яшчэ ніколі ў пілігрымку не хадзіў, абавязкова трэба. Запрашаем перажыць з намі гэты прыгожы час. Троху гэта трэба высілку і адвагі, але з Божай дапамогай справімся. Прыгадваем, што яшчэ таксама па сутнасці да сённяшняга дня, да самага вечара, можна прынесці свае работы на нашу выставу, якая адбудзецца таксама праз тыдзень пад назвай «Мой касцёл». Можна намаляваць, выразаць, спячы, не ведаю, што яшчэ зрабіць, штосьці з выявай нашага касцёла. Удзельнічаць можна
у любым узросце, ад 0 до 100 год. Вось, калі ласка, прыносьце і паглядзім праз тыдзень, у каго што атрымалася. Шчыры дзякуй вам за супольную малітву, на перажыванне гэтай нядзелі і ўсяго тыдня. Прыміце Божае благаслаўленне. І яшчэ раз захвочваю у сваіх малітвах узгадаць дзетак і іх бацькоў, якія сёння праз некалькі хвілін ужо будуць перажываць сёння вялікае свята. Пан з вамі. И с духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуем Богу. Святый Арханёле Михале,